Прывітанне, мяне зовут Ваня, і сёння я сам пагляджу і вам пакажу ниндзя. Калі вы чуеце слова ніндзя, то хутчэй за ўсё уяўляеце сабе вось такіх акрабатаў у чорным апрананні з выразам для вачэй, сюрыкенамі, кінжаламі, якія могуць нягучна прыгаць па дахах і біцца адначасова з некалькімі самураямі. Дык вось, гэты вобраз быў прыдуманы тэатральнымі артыстамі, а сусветную вядомасць атрымаў дзякуючы галівудскім фільмам і камп'ютарным гульням. Да і само слово ніндзя з'явілася толькі ў 20 стагоддзі, калі ўжо саміх ніндзя не існавала. Іх называлі шинобі моно і абазначалі вось такімі іерогліфамі, а ніндзя гэта ўжо альтэрнатыўная кітайская версія чытання гэтых самых іерогліфаў. Ну што, давайте разбірацца, кім былі ніндзі насамрэч і як яны жылі. А разбірацца мы будзем у горадзе Іга, прэфектура Мія. Нарэчы, тут нарадзіўся знакаміты японскі паэт Мацуэ Башо. Думаю, вы чулі пра такога. А яшчэ кажуць, што тут нарадзіліся першыя ніндзя. Вось гэта насамрэч невядома. Тут знаходзіліся 3 самыя вялікія і моцныя кланы ніндзя. Яны жылі цэлымі вёскамі, і каб пра гэта ніхто не здагадаўся, яны займаліся таксама фермерствам, рамяством, рыбалоўствам, гандлем. Ну, але ж асноўнай дзейнасцю было ніндзюцу. Мастацтва быць незаўважлівым. Вось. Тут, у гэтым парку, каля таго замка, знаходзіцца самы вядомы музей ніндзя. Вось туды мы зараз і пойдзем. Канешне, ніндзя валодалі баявымі мастацтвамі, але вось такая адкрытая гучная драка для ніндзя правал. Бо значыць, што яго рассакрэцілі. Галоўнай спецыяльнасцю быў шпіянаж. Ніндзя былі наёмнікамі, не падпарадкоўваліся ні імператарам, ні сёгунам, што потым стала прычынай знікнення. Яны здабывалі інфармацыю, мапы, дакументы, пячаткі, ці падлажвалі дэзінфармацыю. Калі дзеля гэтага трэба было кагосьці забіць, забівалі. Але вось не так, з крыкамі, каб уся ахова прыбегла, а па-ціхаму. Нож у спіну, забівалі, пакуль чалавек спаў, кідалі здалёк сюрыкены ці дроцікі з ядам, падсыпалі яд у напоі ці ежу. У ваеннай серадзе гэта ўсё лічылася ганебным. Таму іншыя войны і самураі не проста не паважалі ніндзя, а ненавідзелі іх. Ніндзя ўваходзілі ў ніжэйшае сасловие разам з прастытуткамі, жабракамі, вулічнымі артыстамі. І казнілі ніндзя вельмі жорстка. Разрубалі на часткі, варылі ў катлах. І не толькі дарослых, а нават і дзяцей. Дарэчы, пра дзяцей. Ніндзя не станавіліся, а нараджаліся. І трэніраваць пачыналі ўжо не ў малят. Ну, напрыклад, разгойдвалі калыску з кожным разам ўсё мацней, што яна білася аб сцяну. Потым дзіця, кажуць, разумела і перад ударам групіравалася. Таксама калыску раскручвалі, каб развіваўся вестыбулярны апарат. Таксама з малых гадоў дзяцей вучылі хутка бегаць, добра плаваць, вісець доўга на дрэвах, гатаваць яды, трываць боль, бачыць у цемры. А для гэтага іх кідалі ў цемру, ну, напрыклад, у падвалы ці пячоры на некалькі тыдняў. Вось. І ўжо 15 гадоў яны станавіліся паўнацэннымі ніндзя.
А за спиной вось там сапраўдны дом ниндзя. Ну, кажуць, што сапраўдны, хто іх праверыць. Будуць нам зараз паказваць розныя патаемныя штукі. Пойдзем паглядзім. Ниндзя пазбягалі блізкага бою, таму сакрэтныя прылады ў хаце дапамагалі схавацца ці ўцячы. Напрыклад, такія дзверы, замаскіраваныя пад сцяну. Яны лёгка адчыняліся, а вось гэтыя дзверы можна чыніць, націснуўшы на пэўнае месца. Былі таксама дзверы з засаўкамі, якія адмыкаліся толькі вузкімі рэчамі, напрыклад, лісцем, якога ў ворагаў з сабой не было. Былі таксама і падвалы, уваход у якія блакаваўся дзвярамі. Пад падлогай магла ляжаць і зброя, невялікая катана ці сюрыкены, якіх у ниндзя было шмат, розных памераў і формаў, але гэта не галоўная зброя. Наёмнікам трэба было зліцца з натоўпам, каб не было падазрэнняў. Таму зброя была ў выглядзе вясковых рэчаў. Ланцугі, вяроўка, маленькі серп або каса, завостраныя палачкі для ежы, веер са схаваным лязом, кій, у якім быў клінок. Таксама яны ўмелі карыстацца лукамі, ну а потым і агнястрэльнай зброяй. А самай галоўнай зброяй ниндзя былі яды. Яшчэ адзін міф пра ниндзя – гэта іх узнешні выгляд. Ніхто чорны адзенне з прарэзам для вачэй не насіў. Па-першае, у цемры чорны сілуэт добра бачна. Па-другое, ниндзя пранікалі ў горад ці замак не толькі ноччу. Адзенне ниндзя выглядала вось так. Шырокае, каб пад ім можна было схаваць зброю, а колер такі, каб было падобна на селяніна ці гандляра. Насілі такія вялікія саламяныя шляпы, каб твара бачнага не было, і таксама каб схаваць зброю. На далонях былі металічныя шыпы, каб лазіць па сценах і вісець на столі. Некаторыя апраналі кальчугу і даспехі, але яны, зразумела, былі лягчэй, чым у самураяў. Я бы сказаў, гэта было нешта падобнае на даспехі. Пік ниндзя прыйшоўся на той перыяд, калі Японія была феадальна раздробненай дзяржавай. Сёгуны увесь час ваявалі адзін з адным, таму ім патрэбны былі разведчыкі і дыверсанты. А вось ужо ў 16 стагоддзі, калі Японія аб'ядналася і ўнутраных спрэчак амаль не было, ниндзя сталі непатрэбны. А так як яны нікому не служылі, у арміі не ўступалі, а за грошы маглі здрадзіць і забіць любога, вышэйшым кіраўніцтвам было вырашана ниндзя знішчыць. Першы раз ниндзя адбіліся, а вось праз 2 гады сюды, у правінцыю Іга, прыйшлі 50 000 воінаў. І так, на всялякі выпадак спалілі ўсю правінцыю. Некаторыя паспелі збегнуць у суседні клан Кока. Вось давайте і мы з вами рушым услед за імі. Мы зараз у горадзе Кока, прэфектура Шыга. Мы былі у горадзе Іга, зараз у прэфектуры Шыга, не блытайце. Ось гэты горад таксама знакаміты кланам ниндзя. Тут ёсць 2 месцы, звязаны з ниндзя. Адзін сапраўдны дом, музей, ну, мы ўжо, в прынцыпе, бачылі, таму я не бачу сэнса туды ехаць. Таму мы паехалі ў другое месца, у тэматычны парк, забыў назву, Кока Ниндзя Village, вёска, Кока вёска ниндзя. Вёска невялікая, але атмасферная. Ёсць некалькі хат, у якія можна ў любы момант увайсці з камерай, не хвалюючыся, што прагоняць, як гэта было ў горадзе Іга. Там здымаць відэа было нельга. Таксама тут паказваюць сакрэты ниндзя. Тут я, напрыклад, даведаўся, што рыпучая падлога была ў якасці сігналізацыі. Таксама можна апрануцца ў ружовых ниндзя.
і самому палазіць па сценах і дахах. Ну что, царь горы? Так, як спускаться? Так, тут уже быццам дах. Ну такі, дах на мінімалках. Але все такое брудное, а я хлопец пригожий. Ну і ви як хочете, я збоку. Ось гэта сюрікен. Показали ось так рабіць. Перший раз кидаю. Глядите? Які з мяне ніндзя. Бачили? Трапіў. Тут галоўнае, як у Саус-парке, нікому ў вочы не папасть, а то потом прыйдзецца з чалавека сабаку рабіць. Ванька чэмпіён. Цалкам ниндзя зніклі, по-моему, у 17 стагоддзі. А ўжо ў 19 стагоддзі артысты кукольных тэатраў пачалі апранацца ў чорнае адзенне з выразамі для вачэй, каб іх не было бачна, бо сцэна была чорнага колеру, звычайна. А ўжо потым артысты тэатра Кабукі пачалі так апранацца, каб паказаць хуткіх шпіёнаў. І такія былі хуткія, што іх не было бачна. Вось. Толькі зброя. А ўжо у пачатку 20-го стагоддзя японскія кіношнікі успомнілі, што былі такія у гісторыі Японіі шпіёны, узялі ў вобраз з тэатра Кабукі, назвалі ўсё гэта ніндзя, і ўжо ў 60-е гады гэта прыйшло ў Галівуд. У 80-е канчаткова сфарміраваўся вобраз ніндзя, які мы з вами добра ведаем. Калі вам спадабалася гэта відэо, ставьте вялікі палец вверх, пішыце каменты, подписывайтеся, бейце ў звон. Ну а пакуль.